Дорогие браты и сестры, пачатак Великага посту и першая неделя, літургія слова першай нядзелі, асноўнай тэмай гэтай літургіі з'яўляецца спакусы. Гэта распачынаецца ўсё з самага пачатку. З таго моманту, калі адбыўся вось гэты момант першароднага граху, са спакушэння Адама і Евы. І пра гэта мы чуем у першым чытанні. Гісторыю гэту добра ведаем, але варта яшчэ раз сабе прыгадаць, што на самой справе тады адбылося. Гэта, это не толькі той момант, які нам прыгадывае, хто ва ўсём вінаваты. Это вот они сгрошили, а мы вот цяпер церпім. Бо невядома, як бы мы сябе павялі на месцы Адама і Евы. Я думаю, што мы захаваліся б вельмі падобна. Таму гэта не гісторыя пра тое, хто вінаваты. Гэта гісторыя пра выбар, які зрабілі людзі. І выбар гэты адбыўся не без дапамогі д'ябла. Д'ябл спакушае людзей. І робіць гэта вельмі інтэлігентна. Паглядзіце, што адбываецца, калі д'ябл спакушае Еву і Адама. Ён ім укладвае ў галаву адну першую думку, невялікую, што Бог вас не до конца любіць. Ён баіцца, што вы даведаецеся ўсю праўду і станеце такімі же, як ён, роўнымі яму. Таму ён вам забараніў. Забараніў есці вось гэта там плод з дрэва, якое знаходзілася ў раі. Тут увогуле, ведаеце, яшчэ адна такая думка, якую можна прыгадаць. Мы з вами сёння, калі рыхтуемся, калі нашы дзеці рыхтуюцца на катэхезе, яны даведаюцца, што ёсць 10 запаведзяў, які нам дапамагаюць у жыцці. У Адама і Евы была адна запаведь. Адна, не 10. Нават з адной не справіліся. Вось што ў той момент адбылося? Это не проста Адам і Ева зрабілі то, што забаранялася. Яны у пэўным сэнсе паставілі сябе на месца Бога. Бо Бог у раі гэта той, хто вырашае, што добро, а што зло. І калі першыя людзі чыняць гэты першародны грэх, першы грэх, то яны прысвойваюць сабе вось гэтае права. Гэта я ад гэтага моманту буду вырашаць, што будзе злом, а што будзе добром. Не Бог. Вось гэта самая асноўная праблема. Паглядзіце, што гэты механізм, ён паўтараецца ва ўсіх нашых грахах пастаянна. Калі мы грашым і нават ведаем, што штосьці з'яўляецца грахом, штосьці з'яўляецца учынкам насуперак 10 Божым запаведзям, мы все роўна кажам, што гэта добро. Я вырашаю. Я хачу гэта вырашаць. Для мяне гэта добро. І вось гэта фундаментальны момант, што вырашаць, што з'яўляецца добром, а што злом, можа толькі Бог. Як бы мы не хацелі, мы не можам, мы, конечно, можам, але гэта нічым добрым не скончыцца, калі мы пачынаем самі гэта вырашаць, кажучы на нейкае зло, што ад гэтага моманту гэта не зло. Мы все сабраліся, не ведаю, прагаласавалі і вырашылі, што цяпер будзем жыць так, і вось гэта не будзе з'яўляцца грахом. Оно все роўна застанецца грахом, застанецца злом. І зло прынясе заўсёды свой плён. Гэта пачатак. Паглядзіце, Адам і Ева
учыніўшы першародны грэх, як бы можна так сказаць, сімвалічна сказалі Богу: гэта не ты будзеш вырашаць, а мы. Это мы. Я буду Богом. Я хочу быць Богом. Я хочу вырашаць аб сваім жыцці, што ў ім добрае, а што злое. І як на гэта рэагуе Бог? Які адказ Бога на гэта? Кара, пакаранне. Парадаксальна, ведаючы гісторыю збаўлення, парадаксальна адказ Бога вот на гэтыя словы, калі чалавек кажа: я хочу быць Богом, я хочу вырашаць. Бог адказвае і кажа: а я хочу быць чалавекам. І Бог у гісторыі становится человеком. Он прымае тело, становится одним из нас. Иисус Христос, сапраўдны Бог и сапраўдны человек. И зверніце увагу, як символично. Евангелие вельмі падобнае до першага чытання. Евангелие, якое мы сегодня чуем, и оно таксама пра спакусу. Зноў прыходзіць сатана, д'ябл, і спакушае. Толькі каго на гэты раз спакушае д'ябл? Там былі Адам і Ева, людзі. У Евангелии мы чуем, што месца чалавека занимае Христос, Бог. Спаўняючы вось гэтым, даючы адказ на нашае прагненне быць вось валадарамі свету, быць богамі. Бог займае нашае месца. І як адбываецца вось гэты момант спакушэння, якое мы, як людзі, не прайшлі? Па-першае, самы асноўны момант. Калі д'ябл спакушае Хрыста, Христос з ім не размаўляе. Мы з вами читаем дыялог. Да, вось сатана кажа: зрабі то і то, а Христос адказвае. Але Христос не адказвае сваімі словамі. Это не жывая размова. Што робіць Христос? Христос паўтарае словы Святога Пісання. І Он не разбаўляе со спакусителем, со спакусай. І Он цытуе Біблію. І паглядзіце, што гэта таксама у нейкім сэнсе падказка для нас з вами. Калі мы ў сваім жыцці перажываем вось падобныя спакусы нейкія, паглядзіце, як шмат мы размаўляем з сабой, з іншымі людзьмі, як мы імкнемся прывесці аргументы, матывы, чаму я павінен так зрабіць, пераконваючы сябе, пераконваючы блізкіх людзей, а не аднойчы пераконваючы ксяндза ў канфесіянале, што так павінна было быць. У мяне не было выбора. Мы размаўляем. Адказ Хрыста просто Божае Слово. Цытата з Бібліі. Ніякай дыскусіі. Паглядзіце, што сатана гэта заўважае. Другая спакуса, про якую мы чытаем у Евангелии, якая яна? Сатана таксама пачынае цытаваць Біблію. Ён кажа: напісана, што калі упадзеш, анёлы не дазволяць табе, анёлы цябе панясуць і не дазволяць, каб ты разбіўся. Урывак з Бібліі. Сатана вельмі добра разумее, што ён гэта не можа перамагчы. Христос все роўна адказвае урыўкам са Святога Пісання, з іншага месца: не будзеш спакушаць Пана Бога твайго. І ведаеце, так бывае, што нават калі мы імкнемся зразумець Божае Слово, чытаць яго, то нават Божае Слово мы імкнемся падпарадкаваць сваёй волі. Ведаеце, як это бывае? Калі тебе очень чагосьці хочацца, и ты еще какую-нибудь цитату в Библии найдешь, как вот оправдать это. Вырвешь ее с контекста и скажешь: вот написано так.
Да? Так трэба рабіць. Мы здольныя да гэтага. Христос не дыскутуе з гэтым. Ён просто чытае, цытуе Святое Пісанне, цытуе Біблію. І ведаеце, сапраўды это праўда, што Божае Слово, яно стане перамагчы грэх. Як это адбываецца? Я не ведаю, ці заўважалі вы калі-небудзь, калі ты пачынаеш чытаць, не ведаю, чуеш Божае Слово у касцёле, ці не ведаеце, сам, калі пробуеш чытаць Біблію, часамі з'яўляюцца такія моманты, якія табе хацелася б прапусціць. Не тому, что они нудные. Там тоже, когда не разумеешь и читаешь, тоже бывает, хочется быстрее уже перелистать. Але вот бывают такие моменты, которые, незручные, которые хочется не слышать, не читать про их. Чаму? Потому что они вельми подобны до твоего жыцця. Потому что гэтыя моменты, гэтыя гісторыі са Святого Пісання, яны ў нейкім сэнсе апісваюць цябе. Божае Слово, яно таксама нас ставіць у праўдзе пра наш грэх, пра тыя моманты, калі мы паддаемся спакусам. І, ведаеце, так можа быць. Калі ты не хочется слышать какие-то истории, ці хочется вот как-то так это... Альбо, ведаеце, калі ты читаешь, и нешта цябе вельмі непакоіць, і не хочется к этому возвращаться. Праз гэта Божае Слово с нами размаўляе, Бог з нами размаўляе, з нашими грахами і спакусамі. І ось, дарагі браты і сёстры, гледзячы на всю гэтую гісторыю, на всю гэту тэму спакусы, она, напэўна, не вычарпаная, гэта тэма агромная. Да, мы бачым у Евангеллі, бачым прыклад Езуса, які змагаецца з спакусамі, які іх перамагае. Ці можам мы перамагчы свае спакусы? Самі не. Самі не зможам. Мы можам пераадолець спакусы толькі тады, калі побач мяне стаіць Христос, калі я чую Божае Слово, праз Божае Слово магу гэтыя спакусы перамагаць. І, напэўна, гэта не гісторыя пра тое, як мы з вами павінны натрэніравацца духоўна, як мы павінны напасціцца, да, атрэчься ад всего, чтобы ніякая спакуса до нас не мела падыходу. Это важно, напэўна, гэта дапамагае, але без Христа, без Божага Слова перамагчы немагчыма. І, напэўна, у нашым жыцці ёсць нашыя спакусы. Я заўсёды так кажу, што кожны з нас іх ведае. Нават цяпер у сэрцы вы ведаеце, пра што я кажу. Пра вашу спакусу. Вы яе ведаеце, а я ведаю свае. І гэта тое, з чым мы змагаемся. Гэта тое, што мы не заўсёды не ўмеем перамагчы. Сёння прыходзіць Христос, які кажа, што Ён здольны гэта зрабіць. Яго Слова здольнае перамагчы любы грэх, любую спакусу. Таму сёння запрашаю вас, дарагі браты і сёстры, каб мы Богу у часе гэтай святой імшы аддалі все наши спакусы, асабліва тыя, з якімі не спраўляемся. Каб мы просто Богу пра іх расказалі. А Бог няхай пераможа нашыя грахі, дасць нам сілы падымацца, дасць нам сілы змагацца з сабой, з спакусамі, з сваім грахом. Амэн.